Добре, мої дороженькі. Да, починаємо ми з їдиша, як завжди. Да. Шолом алейхем, тайрун, лібе, унхошеве, фрайнд. Ну, сьогодні ми будемо, у нас сьогодні буде свято з вами. Сьогодні у нас 13-е, да. Ну, тому от якраз гэта і ёсць уже. Сьогодні вечір починається велике свято, Пурим. Але вот сённяшні дзень якраз гэта таксама пост лічыцца. Так званы эстертонес. Это пост Эстер. І калі памятаеце тую гісторыю, про якую мы з вами говорили мінулы раз, больш падрабязна, сёння толькі трошку каснемся яе, то якраз Эстер перад сустрэчай вот з тым самым Агашверышам, Артаксерксам, по-рознаму я буду называць імёны, каб больш зразумела было, Агашверош на іўрыце, то яна якраз аж 3 дні пасцілася. Вот, ну, там нешта дзіўнае, да, вот рэлігійныя, вельмі рэлігійныя людзі артадаксальныя кажуць, што нібыта у кнізе Эстэр, у світку Эстэр, не ўзгадана, я уже казаў пра гэта таксама, ну, нагадаю яшчэ раз, што не ўзгадана ні разу ні слова малітва, ні слова Бога там няма нібыта. Больш таго нават, ну, вот, і няма такога учынка, што як быццам бы вот Эстэр перад тым, як перад самымі адказнымі момантамі, калі трэба было вырашальныя жыццёвыя падзеі, то яна не малілась, няма такога опісання. А для, безумоўна, гэта частка Танаха, ну, Бібліі, будзем казаць так, і гэта кніга Эстэр. І таму вот, але як тыя ж самыя разумныя і рэлігійныя людзі, яны кажуць так, што нібыта вот менавіта ўсе учынкі, якія адбыліся, гэтыя падзеі за гэты год, можам так сказаць, таму што цэлы год вот яна чакала сустрэчы з царом, то менавіта Бог кіраваў, ягоная рука кіравала ўсімі гэтымі падзеямі, і вось гэтыя цуды, якія адбываліся і з Мардыхаем, і з Эстэр, і з тым жа самым злодзеем Аманам, менавіта вот якраз гэта вырашальны лёс, і вырашаўся гэты лёс менавіта вот дзякуючы той самай боскай руцэ. І таму такім чынам гэта кніга ўсё ж такі прыйшла у гэты збор, біблейскі збор, яна лічыцца часткай Танаху афіцыйна. І больш таго, мы сёння пагаворым, я вам пакажу, яна одна з самых папулярных, самых улюбёных, самых таких, ну, не гаворачы, канешне, пра Тору, вот это пяцікніжжа Маісеева, гэта аснова, як бы, іудаізма, аснова рэлігійная, то вот менавіта гэтая кніга, яна бліжэй, як бы, да простага люду, для народу, для, ну, як такая, як фальклор, як казка, як такая дзіўная гісторыя. І таму ёй надавалі вельмі асабіста, канешне, як бы адносіны да яе ставіліся зусім па-іншаму. І я казаў таксама мінулы раз, што нават быў такі афіцыйны дазвол на тое, каб можна было маляваць гэты сюжэт, тое, што вось забаронена законамі Торы, і менавіта маляваць выявы чалавека, то якраз на Пурым гэта не распаўсюджваецца. І на вот Мегілас Эстэр, гэта кніга так завецца на ідышы, то это скрутак. Ён менавіта скрутак, як тое ж самае, як вот сінагагальная Тора. І яна разварочваецца. І вельмі шмат існуе вот гэтых свідкаў, пачынаючы ўжо з, ну, прыблізна з 15-го стагоддзя, лічаць, што і ранейшыя былі, не захаваліся. І вот яны ўсе размаляваны менавіта гэта сюжэтны такі жывапіс на іх і знаходзіцца. Больш таго, ну, конечно, дазволена піць, ну, піць дазволена вялікіх колькасцях і па іншых святах, але тым не менш, такі незвычайны дазвол быў дадзены на вот карнавальныя дзеянні, таму што таксама Тора забараняе вот менавіта перапрананне мужчыны ў жанчынскую вопратку, а жанчын у мужчынскую вопратку, гэта не дазволена у законамі іудаізму. Але вот менавіта на Пурым гэта можна ўсё рабіць. Можна перапранацца, можна надзяваць маску, можна траціць вось той, як бы, чалавечы воблік, нібыта там, і прадстаўляць сябе жывёлай. Вот мы учора таксама святкавалі
рабілі нейкі пурым шпіль у сябе ў бібліятэцы, там у нашай у меодзе нашым, там на Веры Харужай вуліцы. Вось наш конь, на якім скакаў учора Мардыхай, да, вот у мяне нават ёсць карона, да, магу паказаць вам, во, бачыце, царская карона, да, ну, это Эстэр надзявала гэту карону, да. Да, больш таго, вы бачыце, у мяне майка ёсць, і тут на ідышы напісана на ёй, вот, яна таксама учора была на гэтым свяце. Што напісана, ну, там прыказка адна, ну, і там пра цымыс і пра дзяўчыну. Ну, мне не хочацца перакладаць, таму што там трошку такое ёсць, як бы, гендернае неравенства. І зараз, ну, такі час, калі все ж таки на гэта звяртаюць вялікую увагу. Але гэта падарунак нашага беларускага, дарэчы, пісьменніка, які ізраільцянін, 10 гадоў ён з Менску родам, Павел Касцікевіч, можа хто з вас з Касцюковічаў, так вот яго прозвішча якраз адтуль, да, Павел Касцікевіч, і ён менавіта з Ізраілю мне прывёз і падарыў, ён сам пісьменнік, выдатны пісьменнік, піша па-беларуску, але ён ведае, валодае іўрытам, вельмі шмат перакладае таксама з іўрыта розных пісьменнікаў. І такі славуты чалавек зараз у нас цяперашні час ён жыве і радуе нас вось літаратурай. Добра, мои даражэнькі, давайте мы подключимся до нашай... Ну, хацелася б сёння, каб вам падняць вам настрой, хаця не улічваючы тое, што пост, все ж таки вечарам можна будзе разгавецца, то, конечно, хотелось бы, каб шмат было песняў, каб было вяселле, каб былі жарты, і каб вам было цікава. І таму я падабраў такія карцінкі. Вось мы сёння з вами паспрабуем аж 4 песні спець. Усе тыя, якія мы учора разам вучылі людзей, таксама мы сёння паспрабуем з вами таксама куплецікі. Прыпевы, куплеты я буду пець, а прыпевы будете вы мне дапамагаць, калі атрымаецца. То, ну, вот такі пурым, як бы, свята, да. Ну, і, канешне, хацелось бы, каб гэта было вельмі смачна, каб былі вось тыя і пернічкі медовыя, да, тыя самыя гоменташыны, каб, канешне, і да вас нехто прыйшоў, прынес вам шалахмоны, той самы падарунак пурымскі, і каб усё было добра, сці жыццёвае. Добра, мои даражэнькія, рушым далей. Ну, самая наша любимая фраза, я кожны раз її меняю, додаю, повеличиваю. Зет захавек, он гота михає, он шепт нахес, он луфт. Вось сьогодні як написано. Сядайте, калі ласка, і атрымлівайце асалоду, і чэрпайце вялікай лыжкай, да, палонікам, да, шчасця і натхнення. Луфт – гэта паветра, але ў пераносным сэнсе гэта натхнення. Так пачынаецца наш сёння. І вот якраз тое, што мы казалі перед нашим выступлением, гэта як павіншаваць. А фрейлихен, лустыкін, шикерн, пурым. Фрейлихен вясёлы і лустыкін таксама вясёлы, гэта сінонімы. Ну і шикерн гэта п'яны. Без п'янага пурыма ніяк немагчыма. І вот тая самая наша першая песня, якую мы з вами вучылі той раз. І зараз мы яе таксама праспяваем. Вы ўсе памятаеце, пэўне, хотя б не слупок, але можа быць прыпеў, да. Пурым, пурым, майонте вашейнер, вайлме шлок, туйс, гоменем дебейнер, бактмен, гоменташен, унмелейде, куйс де флашен, дос из вейл, дос из гит, си замехает, созай наитаи, дос из вейл, дос из гит, си замехает, созай наит. Яще раз пурым, майонте вашейнер, вайлме шлок, туйс, гоменем дебейнер, бактмен, гоменташен, унмелейде, куйс де флашен, дос из вейл, дос из гит, си замехает, созай наитаи, дос из вейл, дос из гит, си замехает, созай наит. И, конечно же, вот вам хасидская картинка. То самое, про что мы с вами говорили. Хасиды, и вот три хасида тут сядзяць, вот все яны з правага боку яны атрымліваюцца. І один кубок трымае, другі бутэльку з кубкам, і трэці яшчэ вялікі кухаль трымае з віном, і бутэльку трымае ў руцэ. А з левага боку сядзіць сефард, оказывается. Ну, ведаеце,
хасіды гэта Ашкеназі гэта наша тэрыторыя, пачынаючы ад Германіі сюды на ўсход, гэта Польша, Літва, Беларусь, Украіна, Румынія. А сефарды гэта самы захад, туды аж за Францыю пачынаюцца іспанцы былі там, жылі Партугаліях, вось гэта зваліся сефарды. Пасля яны рассяліліся, жылі ўздоўж Сяродземнага мора. І вот там мараканскія, і тунісскія габрэі, і часткова Ізраілі, часткова в Сірыі, ну, у розных краінах, у Грэцыі, у Турцыі таксама. І вот тут напісана на іврыце, на чыстым іврыце, ад белідай, гэта так транскрыбуецца. І сэнс гэтай фразы і такі, што без межаў, вот тут унізе напісана, но разумеется, что трэба напіцца так, чтобы каб не было ніякіх межаў, каб усе нейкія, ну, тое, што стрымлівае людзей у здравым сэнсе, яно таксама цалкам знікла. І самае галоўнае, каб знікла вось гэта розніца вялікая паміж праклятым, проклятым Аманам і блаславёным Мардыхаем. Самае галоўнае, як не дзіўна, калі ворагі становяцца сябрамі, і весь свет ператвараецца в адных сяброў. Вот дзеля чаго трэба так моцна напіцца і так гуляць. І вот цяперашняе, сучаснае, сёння у нас будзе чарадавацца, троху будзе класічнага жывапісу, але будзе шмат новага, сучаснага, розных трошка мастакоў і новыя жарты. Вот гэта і сучасны Ізраіль, гэта Эрец Ісраэль, гэта Ізраіль. І менавіта ёсць такі, напэўна, у Іерусаліме Меа Шеарим. Я не надта ведаю геаграфію Іерусаліма дакладна. Аднаго разу я там толькі быў. Але вот менавіта вот гэтыя, бачыце, сапраўдныя, да, ізраільцяне, сапраўдныя іерусалімцы, вот і да такога стану яны могуць напіцца. Адзін злева нават ужо ляжыць. Але бутэльку трымае. І таліс у яго ў руцэ нават. Да. Ці на ім надзеты таліскот, можа быць. І зноў у глыбіню стагоддзя, вот той самы Пурым-шпіль, вот той, што мы гаварылі, той спектакль, гэта зусім 17 стагоддзе, это Германія, пэўне, да, Утрехт, да. І вот наколькі яркія, бачыце, касцюмы, якія ўсе, абсалютны карнавал, такі венецыанскі карнавал. Пэўне венецыанскі карнавал таксама нейкім чынам звязаны вот з гэтым Пурым-шпілем, традыцыяй Пурым-шпілю. І вот цяпер яшчэ трошку глыбей, гэта зусім 15 стагоддзе, вот я знайшоў такую дзіўную карцінку. Гэта адзін з самых знакамітых, самых шаноўных, самых паважаных, самых слынных, вядомых мастакоў італьянскага адраджэння Філіппіно Ліппі. Ён жыў у 15 стагоддзе, вось гэта гады 1406-1469 гады яго жыцця. І памятаеце, я вам распавядаў мінулы раз, што перад тым, як цар вот пазбавіўся той сваёй сапраўднай царыцы першай Вашці, ён загадаў сабраць усіх самых прыгожых дзяўчат з Вавілонскага царства ягонага, і вот нейкім чынам зрабіць, ну, тое, што сучасным словам завецца кастынг. На жаль, нічога не мяняецца, гэта 2500 гадоў прайшло ад таго часу, калі былі тыя падзеі. І вот, да, на сённяшні дзень таксама мы бачым гэтыя конкурсы прыгажосці, больш таго, спрактыкаваны, гэта праводзіцца менавіта вот з пэўнай мэтай, я не буду казаць, з якой, але, ну вот, да, на жаль, да, і зараз такі вот зняты вялікая ступень вось таго фемінізму, яна, пэўне, вот таксама нейкім чынам звязана, што вот, да, дэманстрацыя такая жаночая, да, не ўсім падабаецца да гэтага. Менавіта перад, вот, там бачыце, Агашвэрош сядзіць на троне, ён зусім стары, ну так Філіппіно Ліппі яго намаляваў. А тут маладыя прыгожыя дзяўчаты мусяць нейкім чынам вот шукаць шчасце сабе. Да. Ну і Эстэр вот у сярэдзіне яна якраз і знаходзіцца. Ну, вельмі цікава, што тут нават італьянскае адраджэнне, мастакі, вот для іх гэта тэма гебраістыкі была вельмі істотная і цікавая, і гэта фрэска намалявана ў вялікім нейкім храме і на вялікай сцяне.
Яшчэ раз мы вернемся у нашу мінулым раз мы говорили про Голландию з час Рэмбранта 17 стагоддзя вельмі цікавая, і вось гэта самая яркая картина, самая выразная. Менавіта я вам казаў, што ёсць такі прынцып кампазіцыйны інь-янь, гэта ну інь-янь это назвалі японцы з кітайцамі такім чынам. Але вот тое, што як бы калі ведаеце такі знак як кружочак і з такой літарай S у сярэдзіне і одна частка чорная, другая белая, а ў чорнай кружочак белы, а у белый кружочак чорны. Вот такая гэта як бы суіснаванне двух процілегласцей, двух крайнасцей, двух палюсоў чорнага і белага і ну все, што звязана з гэтым. Двух кантраст. І вот і гэта менавіта карціна вельмі выразная, што вот з левага боку сядзіць гоман, на ідышы гоман, сядзіць гоман, і у яго вакол ён цень, абсалютная цень, вакол яго некае святло ёсць, і наадварот, вот за тым Артаксерксам і Агашверашам і Эстэр, якая сядзіць у сярэдзіне, глядзіць на яго, менавіта там наадварот фон сам тло цёмнае, а яны як бы свецяцца святлом. Это вельмі характэрны кампазіцыйны такі прыклад вот менавіта 17 стагоддзя і менавіта школы вот караваджызм так званы і рэмбрандскай школы Рэмбранта. Дзіўная. Ну і канешне ізноў бачыце зварот менавіта вот вельмі папулярны в 17 стагоддзі вельмі шмат мастакоў розных мастакоў менавіта вот гэты сюжэт асабліва гэтай троіцы, калі такі кантраст і злодзея вялікага і некай вот праўды, некага добра чалавечага і вот на менавіта кампазіцыйнымі сродкамі ценю і святла гэта вот амаль што ўсе мастакі да гэтага звярталіся. Яшчэ адзін, гэта ўжо італьянскі мастак, гэта ўжо 16 стагоддзя, трошку пазней венецыянскі Тинторетто размаляваў вельмі шмат церкваў у Венецыі таксама. І ну вот такі гэта ўжо другі, гэта ўжо барока, гэта барочная, гэта ўжо не рэнесанс, не адраджэнне, а менавіта стыль барока. І вот тут такія бачыце рухі ва ўсіх як бы все падаюць, все лецяць, гэта такое ператвараюцца у дэматэрыялізуюцца цела. Ну і менавіта вот тут уже цікавы быў менавіта сюжэт вот як чалавек экстатычны сюжэт, як чалавек губляе прытомнасць. Вот тут Эстэр, бачыце, якраз перад Агашверашам губляе прытомнасць. Тут нават, ну, напэўна, ён трымае нейкі жэзл, проста жэзл накіраваны прямо на нас. Вот у правай руцэ у менавіта Артаксеркса, Агашвераша. І ён таксама нават падае у яе бок, як бы нахіліўся. Ну, вот такі дзіўны жывапіс, да. Ну і трэцяя карцінка яшчэ, не бойцеся, сёння шмат не будзе. Гэта французская, яна ўжо зусім іншая. Гэта такая французскі жывапіс 17 стагоддзя. Ён вельмі тэатральны быў. Калі вельмі распаўсюджаны быў тэатр у гэтай часы в Еўропе. І вот тут як бы розныя такія авансцэны пачынаюцца, авансцэна такая цёмная, вот некалькі фігур з левага боку стаяць. Тады вось такая паласа самасцэна, гэта яна асветленая, там Артаксеркс сядзіць, Эстэр асветленая, там нейкія хлопчыкі, дзяўчаты з правага боку. А за ім ізноў пачынаецца вот той як бы не занавес, а дэкарацыя менавіта архітэктура, яна такая зноў такі полуцень змяшчаецца. Ну і такія кампазіцыйныя прынцыпы мастацкія. Ну, але самае галоўнае, самае цікавае, самае істотнае для нас, конечно, наш любимый Марк Захарович Шагал. Без яго мы ніяк не можам. Гэта карціна менавіта вот сённяшні, ну не сённяшні, заўтрашні пэўны дзень. Да, калі вот і жанчына нясе, і мужчына нясе, што ён нясе? Ён нясе якраз шалэхмонес. Гэта завецца так словом таким шалэхмонес, я вам казаў, шэліях, это пасланец. Ён бы як бы пасланцы, якія ідуць у другія сем'і і нясуць падарункі. Менавіта вот тыя гументашын, тыя вось вушы гамана ці кішэні гамана. І гэта такая вялікая радасць агульначалавечая, таму што ўсе адзін да аднаго абавязкова павінны пайсці былі ў госці. Там дзіўныя, дарэчы, вот, калі паглядзець, на жаль, тут у мяне вот палоску версія закрывае, там нават нейкі сцяг ці проста на даху дома наваляваны той самы Мардыхай, які знаходзіцца ў трыумфе, ён на кані скача. А больш таго, у самым канцы, вот там з левага боку, калі вот чорная крыша, а трошку правей,
Там некія слупы, і на гэтых слупах некія назіральнікі, чалавечкі сядзяць. Ну, абсалютна такі дзіўны сюжэт для пачатка 20-го года. Але дзіўна, што гэта вот, што вельмі істотна, што значна. Тое, што, ну, ведаеце, гэта трагічныя падзеі. Гэта сапраўды, я маю на ўвазе сам Пурым. Пурым быў катастрофай менавіта для габрэйскага народу, што, ну, цалкам мог увесь народ загінуць. Быў адданы такі загад, каб кожнага, каго знайшлі, абавязкова знішчалі, кожнага габрэя. І дзякуй Богу, вот некай руцэ Бога гэта было адведзена, гэты жах, гэтая небяспека ад габрэяў, і народ застаўся жывы. Да гэтага часу, дзякуй Богу, ён існуе і жыве, у адрозненне якраз ад вавілонцаў, асірійцаў і ўсіх тых старых народаў, якія ў той час існавалі на гэтай зямлі. То, як не дзіўна, вот вялікая цікавасць да гэтага сюжэту з'яўляецца ў выяўленчым мастацтве, асабліва вот самыя трагічныя перыяды. Вы бачыце, я адмыслова напісаў год стварэння гэтай карціны, 917 год. Да, гэта ўжо пасля першай рэвалюцыі 905 года, вот, вайна пачалася ў 14 годзе, другая сусветная. І вот актуальнасць гэтага нейкая зварота да Бога і спадзяванне на тое, што ўсё ж такі нейкім чынам, ну, народы будуць вызвалены ад гэтага абсалютна безумнага дзейства, тое, што прыдумала чалавецтва, забіваць адзін аднаго. Больш таго, тут вельмі выразны яшчэ колер, это чырвоны свет, чырвоная зямля, якая не бывае чырвоная. Это таксама, пэўне, ўсё дастаткова сімвалічна, таму што Марк Шагал, гэта вот такі набор, гэта нават не столькі мастацтва, жывапіс непасрэдна, хаця, канешне, ён абсалютны жывапісец. Нават Пікасо пра яго казаў, што пасля ёсць два мастака жывапісца сапраўдных, тыя, якія разумеюць колер. Гэта менавіта Маціс, Анры Маціс і Марк Шагал другі, як не дзіўна. Да. Но тым не менш, вот тут гэты чырвоны колер, я думаю, што ён вельмі сімвалічны для гэтага часу. І хацелася вот тое, што мы бачылі з вами, Шалахмонес, пачытаць, як не дзіўна, то яшчэ і вот гэты сюжэт, ён напісаны быў як бы ў кнігі Эстэр, ён існуе, ён расмаляваны, ён упрыгожаны, мы паглядзім пазней трошку пра гэта. Але што цікава, тое, што і пісьменнікі, якія пісалі на ідышы, таксама звярталіся. Вот Шолам Алейхем, адзін Шолам Алейхем, ён напісаў такое апавяданне, якое называецца «Два Шалахмонеса». Конечно, Шолам Алейхем вельмі іранічны, вельмі жартаўлівы чалавек. Прычым апісваў сюжэты, ну, дастаткова цяжкія ў той час. Это была канец 19, сярэдзіна 19, канец 19 стагоддзя. Вялікая колькасць габрэяў была вельмі, вось у той расійскай імперыі, беднасць была жахлівая. І вот адзін з сюжэтаў менавіта тут апісаны, які? Тое, што ёсць нейкія дзве багатыя сям'і, габрэі, ну, і прыходзіць Пурым, і багатыя сем'і мелі служанак нейкіх, абслугу, якая дапамагала ім гадаваць дзяцей, таму што дзеці былі, вялікія сем'і былі, дзяцей было шмат, трэба было гатаваць, трэба было прасці вадзень, ну і так далей, все, што неабходна рабіць па дому, печы паліць. То яны якраз не самі ішлі ў госці на Пурым і неслі Шалахмонес, гаспадыню ў сэнсе, а яны, у іх было шмат вялікі, як бы, людзей, з якімі яны мелі нейкія стасункі, адносіны, то яны самі не маглі абысці ўсіх. Яны адсылалі вот такіх вот служанак сабе. І вот тут дзве нехамы, як не дзіўна, адна рыжая нехама, другая чорная нехама. Яны якраз служанкі, бедныя, адна зусім, гэта вясна, гэта яшчэ холад, гэта гразь кругом, гэта яшчэ рэшткі снегу дзе-небудзь, адна ідзе зусім босая, нясе гэты Шалахмонес да адной соседкі, да другой соседкі. Адна ў нейкіх чоботах, але ў такіх жахлівых, страшэнных, якія за зіму зарабіла менавіта. Вот все, што она зарабіла, это нейкія драныя старыя чоботы, як не дзіўна. І як атрымалася так, што яны якраз ідуць друг да друга. Разумееце, да, што дзве гаспадыні, якія паслалі, і яны якраз, іхныя служанкі, сустрэліся пасярэдзіне.
І яны пачынаюць, ну, заводзяць яны, ведалі аднаго, селі на прызбе, недзе там нейкае бервяно знайшлі, пачынаюць распавядаць, што ж, як і як, што я нясу. Яны адкрылі гэтыя сурветкі і ўбачылі гэту прыгажосць, што там, і вот тое якраз ўсё вельмі падрабязна апісана. Ну, Шалахмонес, который несла Нихама рыжая, состоял из большого красивого гаминташа, двух да. подушечек, одной открытой, нашпигованной катышками в меду, другой круглой, затейливо разделенной с двух сторон, из сахарного пряника с изюминкой на самой середине, из большого четырехугольного куска торта, куска слоеного коржа, двух маленьких царских хлебцев и объемистого ломтя ржаной ковришки, которая в этом году как никогда удалась. Зельде то ли мука была хорошая, то ли мед попался чистый, то ли удалось хорошо ее взбить, то ли она просто хорошо испеклась. Так или иначе, ковришка была мягче пуховой подушки. Шалахмонес Нихамы черный состоял из хорошего куска штруделя, двух больших медовых пряников, одного подового пряника и двух подушечек с начинкой сладких мучных катышков. На подушечках с обеих сторон были выложены рыбки. Здесь лежали еще две большие маковки, черные, блестящие, нашпигованные орехами и хорошо прожаренные в меду. Кроме того, с подноса улыбался желтый душистый апельсин, аромат которого проникал в самую душу. Ну, вот бачыце, якое пісанне, конечно, і дай Бог, каб у вас всех сёння вам таксама прынеслі такія шалахмонесы, і всех парадавалі вас. І, ну, як не дзіўна, две гэтыя дзяўчыны, две служанкі, яны страшна бедныя, яны не даядалі, яны не дасыпалі, і пра вопратку я ўжо пра іхную казаў. І што яны робяць? Яны пачынаюць глядзець і думаюць, ну што ж, покуль яны ж одна гаспадыня другой, что пераслала, яна не ведае дакладна, што трэба прынесці. Давай мы с тобой пакаштуем. Ну, одна у другой. Давай я твоё пакаштую, ты маё. Ну і так загуляліся, што паелі амаль што большую частку всех гэтых шалахмонесаў сваіх. Засталіся нейкія рэшткі. І тут одна з іх, одна Нихама схамянулася, спалохалася. І што ж рабіць? Трэба ж ісці. Да? Зноў яны накрылі сурветкамі, вось гэтыя аб'едкі яны пазаносілі. Ну і без, канешне, гаспадыня, якая прымае, яна адразу, ну, было прынята так, што трэба таму, хто прыносіць гэты шалахмонес, трэба даць нейкую капеечну, нейкі грош. І яны запускаюць руку там у пярэдніку, кішэню, каб дастаць гэты грош, адначасова открываюць сурветку і бачаць, што там, ну, зусім бедны шалахмонес. І яны просто выганяюць одна і другая, абедзве гаспадыні, абедзве гэтых сваіх служанак, не сваіх, а тых, што да іх госці прыйшлі. Яны выганяюць, разам выкідаюць гэтыя шалахмонесы, і пачынаецца жудасны скандал, пачынаецца гісторыя, пачынаецца барацьба. Больш таго, даходзіць да суда спачатку да нейкага мясцовага, не да габрэйскага суда, а не да рабіна, а тут. І той не можа даць рады, ён нешта там такі дзіўны, не можа зразумець, это ваши габрэйскія справы, самі разбірайцеся. Тады яны ідуць да рабіна. Ну, а рабін быў разумны, менавіта. І што ён? Ён пачаў ім чытаць сторы, менавіта тое, вот, як наадварот людзі павінны паважаць адзін аднаго, як павінны выбачаць, перапрашаць адзін аднаму. І дараваць, ну, ўсе гэтае зло і дабро, і вот такім чынам, ну, што рабіць? Ніякага прысуду, ніхто не вінават, ніхто ж не ведае, у чым вінаваты. Ну, такім чынам яны разышліся. Але, ну, прайшоў нейкі месяц, і наступіў Пейсах, ну, уже Пасха, тое, што завецца Пасхай. І чым скончылася гісторыя? Яны за гэты час нейкім чынам змаглі ўжо пасябравацца. А на Пасху это ж уже божскі празднік сапраўдны. Там все звязана з Богам, все звязана з выратаваннем, з Маісеем, з прарокам, з крыжалямі, з тымі самымі. І яны, канешне, сустрэліся разам і пачалі расказваць адна адной, што ім прынесць, што ім атрымалася. Ну і такім чынам вось гэтыя дзве кухаркі іхныя, дзве служанкі былі выкрытыя. Ну і все скончылася тым, што гэтых бедных дзвюх дзяўчат няшчасных павыганялі з гэтай працы. Нават з такой. Вот такі сюжэт у Шолам Алейхема. И, конечно, давайте мы с вами заспеваем еще одну песню. Яна зовется «Агуд Йомтев Йиден». Вот глядите, там унизе синенькие припев, ён аднолькавы.
одинаковые. И почитаем. Пурим из... Это ваша будет партия якраз. Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, Ломер Але Танцин, Ашомита Минут. Пурим Измир Фрейлих. Фрейлих вы уже ведаете, веселый, что такое. Пурим Измир Гуд. Мне, ну, гуд это хороший, да. Так само ведаете в этой песне. Дос из Вейлом, дос из Гуд. Ломер Але Танцин. Давайте все разом танцевать, танчить. Ашомита Минут. Целую годину и еще минуту до того ж, да. Агут йонтев їдем, агут пурим зогих, агут йонтев меншин, шалехмони строгих. Доброго святу, габреї, да, доброго Пуриму я вам кажу. Со святом люди, все люди, да. И шалахмонес, вот эти подарунки я вам несу. И тут перелічується Монделих, Тортен, Флоден, Гоменташен, Фаргингелих, Цуэсен, Фармейделих, Цунашен. Менавіта вот тое, что вы читали вот зараз на русской мове, на жаль, нема у меня белорусского тексту. И тут вот эти маковички, и торты, и пироги, и гоменташи, все менавіта тут есть. Для юнаков, каб есть, и для девчат, каб яны ласавліся. Гоман и зароша, иден вил эртейтен, велмир ингенген, шмиден инкейтен. Умер sein Мапола, велмир sich freien, гоменташен несен, ундем грагер дрейн. Перекладаю, Гоман злодій, і он хотів забити усіх габреїв, і ми його повесим, і у кайдани закуємо. Да. І буде перемога, мы будем радоваться, есть гоменташин и грагар крутить. Грагар это та самая трещотка, коли ведаете, коли узгадывается имя Амана, каб никто не чуў гэта імя, каб все забыліся на яго. Вот крутят гэтую трещотку, якая трещится. Агут йонтев їдин, агут пурим зогих, агут йонтев меншен, шалех моне строгих, монделих тортен, флоден гоменташен, фаргингелих цуэсен, фармейделих цунашен, Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломерале танцы на шомита минут. Давайте разом попробуем. Припев. Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломерале танцы на шомита минут. Я ще разок. Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломерале танцы на шомита минут. Мені зароше їден вілтейтен, велнірен генген, шміден імен кейтен, умір зайн на поле, велнір зих фреєн, гоменташен несен, ундем грагер дрейен. Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломірале танце на шоміта минут. Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломірале танце на шоміта минут. Агуд йонтев їден, агуд Пурим зогих, агуд йонтев меншен, шалех моне строгих, монделих тортен, флоден гоменташен, фаргингелих цуэсен, фармейделих цунашен, Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломерале танцен, ашомита минут. Пурим Измир Фрейлих, Пурим Измир Гуд, ломерале танцен, ашомита минут. Мені зароше їден вілертейтен, велмірен генген, шміден імен кейтен. Умер sein на поле, велмир sich freien, Gomentaschen essen und dem Grager drehen. Purim Izmir Freilich, Purim Izmir Gud, lomir alle tanzen a shomita minut. Purim Izmir Freilich, Purim Izmir Gud, lomir alle tanzen a shomita minut. Ось такая пригожая песня. Добра, мои дороженькие. Ну и навернемся в наш час. Это вот сучасный уже живопись. Такі Артур Шик, мастак. І вот тут якраз сядзіць сям'я, нават 3 пакалення сям'і. Вот бачыце, дзядуля з белай барадой, і бабуля трошку правей, унука трымае, абдымае, да. А за ім, за дзедам стаіць бацька, вот, і правей ад яго ягоная жонка, трымае дзіцёнка на руках.
ну, яшчэ нейкая сястра, ці не ведаю хто, ці можа таксама вот менавіта тая самая служанка, якую выгналі за тое, што паела шалахмонес, да. І што адбываецца? Вот у яго на руках якраз ляжыць той самы світак Эстэр. І яны, кожная сям'я, кожны габрэй у гэты дзень, менавіта пурымскі дзень, мусіць прачытаць гэты світак асабіста сам. Нават ёсць такі як бы адмысловы матыў, на які як бы распіваецца гэты тэкст. І вот зусім сучасны жывапіс, да, Олег Фірер такі, таксама вот, ну, Пурымшпіль той самы, вот там на дальнім, самай сярэдзіне, у версе, бачыце, там 3 асобы такія каранаваныя. Гэта, я думаю, тут такая рыжая якраз гэта менавіта Эстэр, я думаю, да, з правага боку гэта будзе Агашвэраш, і з левага боку Мардыхай в такім калпаку. Так, а вот чорны такі ў сярэдзіне, бачыце, спераду, ён нешта ламае, нешта такое, ён недовольны, нейкі вусы тарчаць у баке, ён нешта пераламіў, нейкі жэзл на сабе. Гэта той самы Гомен. Да, тут і певень, але тут ёсць і сучасныя абсалютна вот пурымшпілеры, яны вот з самага пераду, з правага боку ўнізе, яны трымаюць тыя грагеры, вот тыя трэшчоткі, што я вам казаў, яны якраз іх круцяць. І скрыпач іграе на скрыпцы. Ицек Мангер. Хацелася 2 слова сказаць пра такога паэта славутага. Ён нарадзіўся 20-е стагоддзе, вот гэтых даты ягонага жыцця 901-969. Ён нарадзіўся ў Чырнаўцах на тэрыторыі Украіны, тады гэта была Аўстра-Венгрыя, адзін з самых знакамітых, самых славутых паэтаў гідышных. Больш таго, ён пісаў не толькі вершы, ён пісаў і прозу, і нейкія таксама нататкі, і фальклорам вельмі шмат займаўся. Цэлы шэраг песняў, якія вы ведаеце, пэўне, гэта напісаны на ягоныя словы. Так, ну, напрыклад, Афенвекштейта абоім, штэрта, такая калыханка. Ям да-дам, дарі-да-радам, дара-да-радам, дара-дарам. Гэта ягоныя. Идел митен фидел, такая песня знакамітая, гэта ягоныя словы. Да, ёсць такая Рабеню там, таксама ягоная песня. І што вельмі цікава, што ён якраз вот, звяртаючы да фальклору і да традыцый габрэйскіх, ён напісаў такую паэму. Паэма завецца, вот кавалачак з яе, на жаль, таксама толькі пераклад нават я не паспеў знайсці, улічваючы, што вчора было свята вялікае, не паспеў знайсці на ідышы, ну, хаця б па-руску пачытаем. Таксама завецца Мегілы лідер. То есть Мегілы гэта світак. Песня світка. Ну, маецца на ўвазе, канешне, Эстэр, світак Эстэр. І 2 слова яшчэ пра яго скажу. Яго вельмі дзіўны лёс, ён, ну, і некае шчасце яго было. Ён паспяваў своечасова з'ехаць з тых тэрыторый, дзе вот спачатку рэвалюцыі, ён збег ад рэвалюцыі, пасля ў Варшаву, пасля з Варшавы ўжо 36-м, вот гэта, дарэчы, і Мегілы лідер таксама напісана ў 36-м годзе, калі ўжо фашызм уже ў Еўропе пачаўся, і за 2 гады вот да якраз калі немцы прыйшлі ў Польшу ў 38-39 годзе. Гэта напісана, і прадчуванне вось гэтай трагедыі агульначалавечай і спадзяванне на выратаванне боскае. Менавіта вот з'явіўся гэты твор. Гэта толькі маленькі фрагментчык, гэта вялікая паэма. І што цікава, тое, што ён спачатку пераехаў у Парыж, але і там немцы з'явіліся, і ён здолеў нейкім чынам пераехаць у Великабрытанію, у Лондоне нейкі час жыў, тады ўжо всю вайну ён там перачакаў. І пасля пераехаў у Амерыку, і з Амерыкі ён ужо 60-е гады, ўжо зусім у пэўным узросце, сталым узросце, ён пераехаў у Ізраіль. І вось менавіта там ён пахаваны і ушанаваны. Ён, да, ну, вельмі папулярны быў чалавек у асяроддзі ідышызм да гэтага часу. Больш таго, ёсць такі праект ЮНЕСКО. Вот 60-е гады яны зрабілі такую анталогію паэзіі, сусветную анталогію паэзіі. І менавіта і вот гэты паэт, Ицек Мангер, трапіў туды, вот у гэту анталогію, са сваімі вершамі трапіў у гэту анталогію. Ну, вот такія, як бы, ягоныя заслугі перед идышем вялікія. И давайте таксама почитаем, чтобы никто не говорил, что не знаем Пурымшпіл, все расскажем не спеша, мы Пурымшпіл играем, ша.
ша вельмі характэрная, у ідышы таксама гэта ша-штиль, ціха, ціха. Чтоб, ну, публика смеялась сквозь слезы, наслаждались, мы в рифму все расскажем, с мелодиями даже выходят к вам герои пуримских историй. Агашверош, царь пьяный, любитель выпить рьяный, жизнь царская лихая, он пьет, не просыхая, царица Эстер, девчонка зеленая, Вашти, красотка холеная, Мордехай, старый мудрец, Аман, антисемит и подлец, Зелиш, злодея Амана жена, злая, хитрая, как сатана, Вайзата, злодея Амана сынок, редактор газеты, дурацкий листок, а вот Фастригуса, юный герой, верный подмастерье портной, в царицу Эстер страстно влюблен, из книги Исфири он был устранен, он сам в своих песнях изложит, как страсть его жжет и гложет. Все это скажем вкратце, чтоб плакать и смеяться. Так смейтесь на здоровье, но есть одно условие, обманы замечая, старайтесь, вы рот не открывая, старайтесь промолчать и нас не обличать. Вот гэта пачатак, гэта і больш таго, на гэту яшчэ адзін кампазітар ізраільскі, такі знакаміты Дов Зельцер, ягонае імя, ён да гэтага часу пэўны жывы, ён пазней на 30 год нарадзіўся за Ицека Мангера. Ён напісаў, ён быў, ну ён ёсць, да, ён выдатны кампазітар мюзікла, адзін з самых знакамітых в Ізраілі кампазітараў. Ну ён па розных краінах працаваў. Ён напісаў такі вялікі мюзікл, менавіта прысвечаны вот якраз на слово менавіта Ицека Мангера. Ён быў вельмі папулярны, ставіўся па ўсім свеце, ад Амерыкі да Ізраіля. Вот сучасны жывапіс таксама зусім, ізраільскі мастак Ільягу Сідзі, і тут уже такія сімвалічныя, гэта такі, ну можна сказаць, мексіканскі, інкаўскі жывапіс, вельмі такі сімвалы знакавы, да. І тут усе вот з правага боку пэўне не Мордехай, а Агашверош, больш таго, ну яго на плячы, вот на рукаве, гэта нейкая нямецкая фашысцкая сімволіка. Да, ён за ім стаіць Мордехай, Мордехай нават конь, бачыце, такі, як дзіцячы, з галавой на палцы, да. А вот чорны, гэты воўк, гэта, канешне ж, той самы Гомен, Аман. І Эстер сядзіць у крэсле. І нейкі каток яшчэ чорны, гэта не ведаю хто. Ну, некая нечыстая сіла, можа быць. Зусім таксама вот яшчэ адзін Пурым карнавал, жанчына пэўне Лішева Несіс Михайліченка, хутчэй за ўсё яна паходзіць нейкім чынам з нашых тэрыторый, вот, ну, зараз жыхарка Ізраіля, і вот таксама такі Пурым шпіль. Ну, то есть я хацеў зазначыць, што гэта папулярная тэма, яна існуе, жыве і будзе жыць. І зноў жа актуальна, на жаль, яна актуальная, все зноў паўтараецца, 40-е годы прайшліся, вот не прайшло, да, і 80 год, як мір у такім стане зноў знаходзіцца. Да, памятаеце нашы прыказкі мінулага разу, Пурым і не свята, трасца не хваробы, азме кумут Пурым, фаргесме нафала Єсурым, да? І новую мы пачулі таксама. Я, на жаль, не заўважыў, там было меленькі вельмі напісана, хто гэты чалавек, той мужчына, які казаў, нас навучыў новай прыказцы, я яе запісаў, і вот для вас, для ўсіх, Гайнт из Пурым і Морген из Уйс, гіпмер анідова, унтрайб міхаруйс. Сёння Пурым, а заўтра ён канчаецца, сыходзіць, дай мне вось тую міласціну, і можаш мяне выганяць прэч. Так перакладаецца гэта прыказка. Яшчэ раз, Гайнт из Пурым і Морген из Уйс, гіпмер анідова, унтрайб міхаруйс. Такая. Ну і, канешне, да, гэта адна з таксама знакамітых песень пурымскіх, вельмі такая яркая, вясёлая, характарная, і што цікава, што тут пералічваюцца ўсе асноўныя героі гэтых падзей. Вось спачатку ідзе, вот у другім слупочку, я выдзеліў более цёмным шрифтам, жирным, да, Гамел і Гакова, гэта просто цар, шановны цар, так это перакладаецца. Далей ідзе Агашверош, менавіта ён маецца на ўвазе, тады Эстер Гамалкі, Вашти Гамалкі, Мордхи Гацадык і Гомен Гароши. Мордхи гэта Мордехай, Гомен, я уже кажу вам, это Аман, і Махтут, он лосун зарайн, вейсер вейтес кендо зайн. Mir seinen Jiden von Gora Welt, heint ins Pure mir gehen verstellt. Mir seinen Jiden von Gora Welt, heint ins Pure mir gehen verstellt.
Machtuf, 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 und losen sie rein, weiß wer es kann do sein. Amelech Hakove, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Это die худенько. Хамейлы Hakove, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Machtuf, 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 und losen sie rein, weiß wer es kann do sein. И подставляется слово новое. Ахашвереш, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Achashverosh, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Machtuf, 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 und losen sie rein, weiß wer es kann do sein. Esther Hamalke, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Esther Hamalke, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Machtuf, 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 und losen sie rein, weiß wer es kann do sein. Wasch dich Hamalke, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Wasch dich Hamalke, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Machtuf, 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 und losen sie rein, weiß wer es kann do sein. Mordche der Hatzadik, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Mordche Hatzadik, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Machtuf, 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 und losen sie rein, weiß wer es kann do sein. Омен хороший, треба стучать, свистеть, кричать и крутить трицелку, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Омен хороший, die ganze Welt, heint ist pur mir gehen verstellt. Вот такая веселая песня. Ей треба, конечно, хором петь, великим хором, і тоді як гримнем. А хто нехта один выкликае вось гэтыя імёны, альбо апранаюцца, калі робіцца пурым шпіл, то людзі апранаюцца, вот, адзяваюць касцюмы менавіта кожнага героя, і кожны выклікае сам сябе таким чынам. Ну, такі сэнс гэтай песні, што мы ідзем, адчыняйце все дзверы, і мы ідзем глядзець, хто ж там ёсць. І вот мы шукаем, хто там ёсць, і там ёсць і все гэтыя героі асноўныя, і Ахашвереш, і Эстер Гамалкі, і Вашты Гамалкі, і Мордхе Гацадик, і Гомен Гароша. І яшчэ одну песню я вам хацеў, чацвёртую, таксама з вами. Гэта зусім народная песня, больш таго, яна просто звязана з беларускім нашым фольклором і украінскім фольклором. Ёсць такая песня: «Гоп, мае грачанікі, гоп, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія нясмачныя? Гоп, мае грачанікі, гоп, мае ячныя, чаму ж мае грачанікі такія нясмачныя? Гоп, meine Homentaschen, Hopp, meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Jach nicht wasche fort in Stott, sie hau sich hineinpacken, fort auf Purim kaufen Mehl, Homentaschen backen. А теперь все разом. Hopp, meine Homentaschen, Hopp, meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Hopp, meine Homentaschen, Hopp, meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Es geht der Regen, es fällt der Schnee, es kappet von die Dächer, jagt ne Fischen die Kornel, in der Saat mit Lecher. Hopp, meine Homentaschen, Hopp, meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Hopp, meine Homentaschen, Hopp, meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Nicht kein Puter, nicht kein Mohn, euch vergessen heven, jagt ne mach schon Homentaschen, es bagt sich schon in neuen. Hopp meine Homentaschen, Hopp meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Hopp meine Homentaschen, Hopp meine Weiße, Hopp mit meinem Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Jachtet Rosche, Schalech Mondes zu der Bobbe Jente, 2, 3 schwarze Homentaschen, halb reu, halb verbrennte. Hopp meine Homentaschen, Hopp meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Hopp meine Homentaschen, Hopp meine Weiße, Hopp mit meine Homentaschen, Hopp passiert am Weiße. Ну, шчыры ўсім дзякуй. Я думаю, што я паспеў якраз скончыць. І яшчэ раз віншую ўсіх а Фрейлихен, а Лустыкін, un schickern Purim, Paralimen. Seid mir gesund und stark und мацліх. Будьте все здоровы, дуже крепкі і поспіхаў усім творчих. Да, Верочка, добрый день. Да.
Good morgen, не good morgen, good talk, guten Tag. Was macht da Idene? Gar nicht. Was macht sie? Ой, etwas gewesen, ein Sprichwort. Und ist gedingt nicht was für eine Frage. Wie kämen entweder? Aber ihr sehr, Papa Michael, euch zu hören. Ja. Аданка, Аданка. Ich habe Michael. Ja. So, Наше слово Михая, пам'ятаєте, солоду, да. Вера каже, що вона отримує солоду, чуючи нашу розмову, да. Yeah. Wijze, goed met mijn commentaar, zo goed passiert dat meisje. Wat is dat meisje? Хоп, gezinkt. А не помню когда. Это у меня был вечер творчества, и я давала как раз еврейские песни, выдавала и тут же переводила, потому что, к нашему сожалению, идиш не знали люди. И мне приходилось вот веду передачу, и тут же начинала переводить, чтобы они понимали. Вот это, да, это к сожалению. Ну, адзінае, што хочу сказаць, калі ёсць у кагосьці ну, нейкія жаданні не прачуць пра нешта там, пра паэзію, пра мастацтва, пра музыку, пра што заўгодна, антысемітызм ці яшчэ што, ну, любыя тэмы, якія цікавыя, все, што звязана вот менавіта тут у нас на Беларусі з габрэямі, ну, не толькі на Беларусі, а па ўсім свеце, то я з задавальненнем, мне будзе лягчэй гатавацца, не трэба будзе прыдумляць кожны раз новую лекцыю, а калі нейкія будуць замовы ці жаданні, то будем рыхтавацца.